і не зусім у лепшы бок гэтае адкрыцці. Але мы, як людзі веруючыя, можам бачыць сёння шмат плюсаў ад гэтых пераменаў, але і мінусы таксама ёсць. Толькі зараз гаворка не аб гэтым. Свет змяняўся і надалей будзе змяняцца. І такое яго дынамічнае развіццё. Цудоўнае ў гэтым развіцці тое, што мы можам паўплываць на лепшыя перамены свету. Асабліва, калі пачнем перамену ад саміх сябе. Калі зразумеем, якой соллю нам трэба быць у гэтым свеце, якім святлом асвятляць сваё жыццё і жыццё іншых людзей. Таму ў нас нараджаецца пытанне, што рабіць, каб быць сапраўднай соллю і святлом у сучасным свеце. Мяркую, важным крокам у нашым жыцці будзе тое, што мы аб гэтым задумаемся і як вынік пачнём шукаць адказу. І тут важна не памыліцца адносна той крыніцы, з якой мы хочам гэты адказ зачарпнуць. Паважаныя, можам запытаць, чаму Езус апосталам і вучням тлумачыў свае прыпавесці, а да шматлікага натоўпу кіраваў сваю навуку толькі і выключна ў форме прыпавесцяў. Напэўна, гэтыя словы могуць збянтэжыць нават, вельмі моцна можам задумацца, паразважаць, якія былі зачэрпнуты з пэўнага прароцтва, каб вушамі слухалі і не разумелі, і не навярнуліся. Напэўна, жорсткія словы, але з іншага боку мала чуць гэтыя словы, якія прамаўляе Хрыстус. Імі трэба вучыцца жыць. Значыць, каб быць вучнем Езуса Хрыста, каб спазнаць і прыняць яго навуку, з безыменнага натоўпу зрабіць крок наперад, каб стаць канкрэтным вучнем Езуса Хрыста. Паважаныя, вось гэта ўжо першыя крокі, каб зразумець значэнне солі і святла. Я, веруючы хрысціянін, павінен надаваць смак маёй штодзённасці, а значыць, я магу яе перамяняць. Не цалкам, канешне, але прыкладаць пэўныя сілы, намаганні і разам з Хрыстом, маім настаўнікам, перамяняць маё жыццё, станавіцца лепшым. Разам з ім мы можам не толькі перамяніць сваё жыццё, але таксама і асвятліць шлях многіх, нават тых, хто яшчэ, магчыма, знаходзіцца ў цемры ўласнага граху. І справа ў тым, што пра Хрыста можна шмат чуць, але так і не спаткаць яго ў сваім жыцці. Дзіўна гэта, але як жа часта можна заўважыць пэўную розніцу паміж нашай верай, якую мы вызнаём, і стылем нашага жыцця. Напэўна, гэта кожны з нас можа адчуць, паразважаючы, паглядзеўшы збоку на сваё жыццё. Часам можа здавацца, што вера некаторых заканчваецца на парозе касцёла, калі з яго выходзяць. Ці такім павінен быць сапраўдны вучань Езуса Хрыста? Ніхто з нас не з'яўляецца дасканалым. Раней ці пазней мы дапускаем якіясьці памылкі ў жыцці. Але калі паглядзім на апосталаў, вучняў Езуса, іх жыццё таксама не было пазбаўленае памылак, якіхсьці выпрабаванняў, сумневаў таксама. Аднак свядомасць праўды, у якую яны вераць, якую вызнаюць, якой жывуць, дапамагала ім вытрываць у Божай любові, дапамагала знаходзіць выхад нават у самых складаных жыццёвых сітуацыях, бо ў веры няма безвыходнасці, а хрысціянская надзея па сутнасці неўміручая. Паважаныя, галоўнае не баяцца. Сам Езус кажа: «Не бойцеся, я перамог свет». Калі так, то і мы разам з ім здольныя перамагчы гэты свет. Як гэта ўчыніць? Добрыя рэкамендацыі сёння дае першае чытанне з кнігі прарока Ісаі. «Дзяліся з галодным хлебам, пускай у дом бедных вандроўнікаў, ад роднага свайго не хавайся». Іншымі словамі, будь міласэрны, будь спагадны,
справядлівы да кожнага. Гэта добрыя рэкамендацыі, якія некалі перафразуе Езус, кажучы, што зрабілі аднаму са сваіх бліжніх, тое ж і мне зрабілі. Таму справа міласэрнасць не толькі дапамагаць у тым, хто знаходзіцца ў якойсьці бядзе, хто патрабуе нашай дапамогі, але гэта узаемнае узбагачэнне. І да таго, да каго звернуты нашы ўчынкі, і таксама узбагачэнне нас, якія іх чыняць. Наша сэрца, браты і сёстры, таксама узбагачаецца, становіцца больш чалавечным, міласэрным. У той час мы таксама спазнаём міласэрнасць самога Бога. Будзеш клікаць, і Пан выслухае, папросіш дапамогі, і Ён адкажа: «Вось я». Браты і сёстры, быць соллю зямлі і святлом свету справа нелёгкая, але ўсё магчыма для тых, хто верыць. Хоць не ўсё, канешне, залежыць ад нас, але напэўна многае. Хтосьці са святых казаў: «Рабі ў сваім жыцці так, як бы ўсё залежала толькі ад цябе. І давярай Богу так, як бы ад цябе наогул нічога не залежала». Простая хрысціянская формула, практыкуючы якую ў сваім жыцці, мы ўжо не з'яўляемся безымянным натоўпам, для якой Езус прамаўляе толькі праз прыпавесці. Мы яго вучні паважаныя, і да нашых сэрцаў ён заўсёды звяртаецца: «Вы святло свету, вы соль для гэтай зямлі». Так будзьма ж у сучасным свеце гэтай соллю і святлом, каб іншыя, бачачы нашае жыццё, злучанае з вераю і нашымі добрымі ўчынкамі, праслаўлялі Айца, які ў нябёсах. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прароку. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз Езуса Хрыста, святло свету, узнясём да Бога нашыя малітвы. Молімся за касцёл, каб ён ахапіў святлом Евангелія увесь свет. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб святло Божага Слова асвятляла жыццё яе жыхароў. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, выхавацеляў, родных, хросных бацькоў, каб Бог узнагародзіў іх за учыненае нам дабро. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы, за памерлую Рэгіну Вінджыгальскіс у 30-й дзень ад яе смерці, за Шчэрбінскую Галену 50-ю гадавіну ад яе смерці, таксама за Шчэрбінскую Ядвігу і Лежневіч Вацлава, каб сам Бог быў для іх вечнай узнагародай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы былі соллю зямлі і святлом свету. Цябе просім.
Слухай нас, Пане. Боже, выслухай наши просьбы и учини, каб усе люди Тебе прославляли. Праз Христа, Пана нашего. Amen. Віру, Пані, з греху збавив нас усіх. Віру чоловіком стався Божий Син, то загад любові криш на плечі брать. У костьоле сакраментом найсвятейшим стать. Ты ведешь у вечность нас, где чакае рай, и до сердца притуляешь. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже, Ты працудоўны обмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго болства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Твою праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках, праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами, І з Духом Твоїм, угору серце, всім їх до Пана, падзякуем Пану Богу нашаму. годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе. Каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Тройцы, стаў касцёлам Христовым, целам і жывою святынею Духа Святога, дзеля хвалы Тваёй безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. Споминаючи смерті з мертвих повстання Твоего Сина. Ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі.
Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі. Удосконали його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули ў надзейного воскрешення, і про усіх, хто у Твоей ласce дышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами и усими святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, раз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для меня. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое
нашыя пачуцці памыляюцца, толькі словы веры тут спраўджаюцца. Што сказаў Сын Божы, правда вечная, слову Яго верыць, справа пэўная. Што сказаў Сын Божы, правда вечная, слову Яго верыць, справа пэўная. Боскасць Твая укрытай на крыжы была, тут жайчала вечнасць, хто яна Твая. Як злачынец на крыжы з верай вызнаю, што Ты Бог і чалавек, збаў душу маю. Езу тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред Тобой. Езу тихий и покорный сердцем, мое сердце прошу супокой, надели правдивой покорой, научи жить у правде пред Тобой. Молимся, милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб эухаристичный и пить с одного келиха. Просим Тебе, да поможи нам так жить, как мы, з'єднаные у Христе, с радостью служили справе збавления свету, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую велике усім за супольну молитву. Прийміть з вірою Божие благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Милость Божию в сердце моим распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить і знов. Ми, брати у Христі, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить і знов. Ангел Панський звістував Панні Марії і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословенный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус.
Святая Мария, Мати Божая, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилося меж нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а світло вечное нехай им светить. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и навеки вечные. Амен. Святий Арханьоле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.